Сёння піраткі такой якасці экранкі могуць быць апскейленыя, што і як бы і глядзець можна. Не брали? Я все еще не расчехлил свою экранка цноту. Я не гляджу. Не, я так само стараюся не глядзець. Але як бы як факт ёсць. У меня Што ж там павінен быць за фільм, каб паглядзець на яго экранку і не пачакаць? Лёша, гэта залежыць не ад фільма, гэта залежыць ад чалавека. Вось мой сябар, ён стараецца глядзець усё, як толькі вось яно з'яўляецца ў сеціве, усё новае ён глядзіць. І там можа быць я не памятаю, нейкі фільм. Аватар. Аватар. Зараз у Беларусі экранку паказваюць у кінотэатрах у некаторых. Ты смяешься, а 20 рублёў уваход. Каб паглядзець экранку Аватара. Ладно. Мы ж уже не по трёнскай частцы, да? Вынаходніцтва, карацей, людзей. Дайце скончу, вось. І выйшаў некі, напэўна, гэта быў яшчэ другі аватар на той час, і ён дасылае спасылку. Я такі, ён говорит: "О, выйшаў другі аватар, давай глядзець". Я такі, а там просто вось так чувакі, напэўна, сядзелі і такі вось увесь фільм вось так вось просто запісаны на мабілу. І я такі, як можна глядзець аватара, дзе уся соль фільма менавіта ў графіцы вось знятую на мабілу. Ты не паверыш, ёсць людзі, якія глядзяць аватар дзеля сюжэту. Разумееш? Сюжэт ім цікавы. У аватары. Ну, там же все просто, насамрэч, што ў першым, што няма сюжэту по факту, типу Покахонтас. Ну, так. Ну, файна. Ну, але файна. Типу, зроблена круто, насамрэч. Я з трэці аватар з радасцю пагляджу. Ось, мы думалі у IMAX схадзіць, але нешта так нас холод утрымлівае дома, і мы такі, блядь, нікуды не ходзім. Нет, минимально. У нас про здорову кінотэатр. Не IMAX, конечно, але... Не, у нас все проходили у IMAX, кажуть, чмуре. Ну, это суседний, ну ладно, там суседний город, ну там 8-10 километров треба в вёсцы. Это, ведаеце, типу, беларуская пропаганда. Типу, у Польшчы людзі не могуць купіць карпа, не хапае грошай, не хапае карпу, рыбу не могуць людзі купіць, і каментарый, типу, так, не хапіла грошай на карпа, ем лосось. IMAX у суседняй вёсцы, насамрэч у суседнім горадзе, які якраз такі як бы па памерах меней, чым вось наш з Гомзікам. Гэта цікава. Ну ладно, неважно. Там ёсць IMAX, а у нас няма. Я заўжды казаў, што Гданьск — гэта вёска. Ну так. Усім прывітанне. Так. Давай лепі ты. А що адразу я? Усім прывітання. Давайте я. Давай. Усім прывітання, гэта першы гікаўскі. І у нас у гасцях вож падступны, Александр наступны. І Гомзік перадапошт, я толькі заўважыў, што у тебя надпіс з'явіўся. Ну я вось побачыў ваши надпісы, вырашыў, што я теж хочу. Так. Нейкую лычку. Будзем гэта па-ціхаму выпраўляцца. Невялічкай лор гэтага падкасту. Гэта другая наша спроба запісацца, таму што да першай мы з Вожыкам ніхера не падрыхтаваліся і атрымалася даволі непрышпільна. Вось. І хуйня. Вось. Это за мяне, все нормально. Лёха, я гэты тыдзень цябе вывучаў. Я глядзеў тыя эфіры, куды ты хадзіў, вось, тыя інтэрв'ю, якія ты даваў для розных, вось там, на Дубае, напрыклад. Вось, таму меня адсочвалі, мяне сталкераць. У мяне ёсць нечаканы спіс фактаў пра цябе, але вось першапачаткова, хто ты такі і чым ты займаешься. Таму што вось абмежаваць неяк і сказаць, што ты дакладна блогер. Ты дакладна не толькі блогер. Ты праграміст першапачаткова, які вядзе праграмісткі падкаст і праграмісткі блог, я бы нават сказаў. Тыпу ён і тэкставы ёсць, праграмісткі кут. Ты яго зараз тэкставы вядзеш, плюс... Я это уже сказаў. Ты наверх...
Яшчэ раз, ты вядзеш тэкставы блог, калі нехта не то спасылачка унізе будзе. Прикиньте, текстовый блог у 26-м году. Так, Ладно. так, як у 2012 на Live Journal. Live Journal. Людзі, між іншым, у маёй прафесіі гэта цэняць. Кажуць, клёва, ёсць RSS. Ну, я таксама гэта цэню. Але я, честно кажучы, у мяне да сіх ёсць RSS-рыдер, якім у мяне усталёваны на тэлефоне, але я апошні раз туды заходзіў, мабыць, 5 год таму. Ён аўтаматычна спампоўваецца, калі я тэлефон мяняю, я захожу ў свой iCloud, у мяне аўтаматычна спампоўваецца фідле. Насамрэч, сам RSS-фідерамі не карыстаюся, шчыра кажучы. А чым яшчэ ты займаешся? Ты праграмаваў і праграмуеш гульні, выкладваеш час ад часу. У цябе я нават у LinkedIn рабіў рэпост аб тым, што ты рабіў картачную гульню, якая, мне здаецца, была крыху ўдахновлена Балатра. Балатра ж? Так. Дарэчы, з даволі прышпільнымі анімацыямі у гульні, як чалавек, які з гэтым сувязаны, магу сказаць, што не блага. За 9 дзён зроблены ў адзін твар чалавекам, які насамрэч не вельмі ў дызайны там і гэтак далей. Ну, слухай, так, магу менавіта... Мне таксама спадабалася, я нават пагуляў, мне спадабалася. Вось, плюс ты для эмулятараў рабіў гульню, таксама гэта даволі эмулятарная кансоль, якая насамрэч не існуе. Вось, як яна там, Піка 8, ці не Піка 8, а ўжо Піка 8. Так, і пра гэта нават відэа ёсць. Так, дакладна, у цябе ёсць YouTube канал, на якім ты здымаеш розныя відосы і пра клавіатуры, ты клавіатурны аматар, які іх паяць і не толькі. Плюс ты наверх здымаеш пра тое... Так, ты даволі шмат вытрачаеш грошай на тое, каб здымаць відэа. Наверх ты час ад часу вядзеш стрымы на Іксе. Ой, на Іксе, божух, на Твіче. Плюс... Ну, у цябе быў перыяд, калі ты займаўся стрымамі на Твіче, будзем казаць так. У цябе ёсць канал VR па-беларуску, які даволі шмат часу, ты на яго таксама выкладаў відэа, таксама мне пра гэта будзе цікава паразмаўляць. І плюс наверх ты займаешся агучкай. І плюс ты пры гэтым на фултайме працуеш праграмістам за грошы. Шчыра, я не ведаю, дзе ён знаходзіць час. Адкуль час, да. Ты там, тыпу, колькі кавы ты патрабляеш, колькі ты спіш. Ці правяраўся ты калі-небудзь на біполярку? Вельмі дзіўна, калі пералічваюць твои нейкія прыгалі, не ведаю, як это правильно сказаць. Заслугі. Это вельмі дзіўна. Я себе чую, курва. Вось. Здымі адзін навушнік, здымі проста. Але, шчыра кажучы, я ўжо, мне здаецца, за гэты падкаст уже двойчы казаў пра тое, што часу не хапае. Карацей, цуда няма, не адбылося. Цуда няма. Бляха-муха, я думаў ужо, ведаеш, запісаць сабе аловачкам, як рабіць трэба. Хаця, ведаеш, я раз у тыдзень з дзяўчынай яшчэ, ці два у тыдзень, з дзяўчынай яшчэ паспяваю Baldur's Gate праходзіць, трэці па крысе. У яго яшчэ ёсць асабістае жыццё, вы паглядзіце. У яго ёсць яшчэ і час на гульні ў сваім асабістым жыцці, я табе так скажу. З уласнага досведу магу сказаць, што гэта магчыма, калі ты чымсьці ахвяруеш. Чым ты ахвяруеш часцей за ўсё? Я, шчыра кажучы, не ведаю, што я не адчуваю, што я ахвярую. А гучкай ты ахвяруеш, бляха, дасылай мяне сцежкі, курва. Да не настолькі іх зацягиваю, не трэба. Я жартую, это ж расслабься. У мяне ёсць іншая прэтэнзія. Не, насамрэч, калі просто я, ведаеш, я сам хвалююся, калі ты лічыш, што трэба хутчэй, то пытанне, я, конечно, знайду час. Не, у мяне да цябе ёсць толькі одно галоўнае пытанне, і ты ведаеш, якое. Прэтэнзія, з чаго пачынаецца твой дзень? З новых прэтэнзій да цябе, ось. Ніводнага падкасту без узгадвання. Вось, нарэшце вы пабачыце чалавека, без якога не абыходзіцца, напэўна, аніводны падкаст, як мінімум першага гікаўскага. І не толькі, дарэчы, не толькі першага гікаўскага, мы пра гэта далей. Вось, у тебе канал праграмісцкі кут, выяву, профільную выяву, для якога ты нагенерыў там, ты пісаў нават пра гэта ў твітары, калі не памыляюся, што ты шмат часу вытраціў на тое, каб ён табе намаляваў. Ну, нямала, я памятаю. Гадзіны 4?
Блін, Я з ім 4 плясаў. Ось. Не так даўно я зрабіў вельмі файную фатаграфію. Я уставлю яе сюды, калі не забуду. Вось, вельмі файную фатаграфію я табе даслаў. Вось. Ага. Ты праігнорыў гэты факт цалкам. Я спытаў, а што з ёй не так? Што з ёй не так? Карацей, ахвярую табе сваю фатаграфію, можаш узяць сабе. А, так яна ж без арнаменту, не клёва. Ну, карацей, ты хацеў проста праз шишку На дадаць банан туды дадае арнамент, у чым правільна? праблема? Ну так, калі я карыстаюся шишкой, она ж у меня уже из шиї взятая. Ну, вось. Просто я займаўся гэтым у той часы, калі это, ну, не памятаю, у бесплатных версіях толькі пачынала з'яўляцца. Ну, типу, гэта займала нашмат больш правіл, как бы атрымаць результат, які табе задавальняе. А сёння як, дарэчы, ты А я нічога не ведаю, я нічога асабліва не генерую. У меня все гэтыя GPT і падобныя, яны выкарыстоўваюцца выключна як гумовая качка. Я пра гэта некалькі разоў у падкасці кажу, таму, ну, типу, просто кшталту. Я штосьці задумаўся, і мне хочется вось гэты вот пінг-понг пайграць з нейкай штукай. Лепей, каб яна рэагавала неяк, вось, таму я часам размаўляю з ёй, але не адчуваю, што яна мне дапамагае, а хутчэй просто, вось я скажу, вось, людзі раней з гамовымі качкамі размаўляюць. Ты як дзед пішаш усё рукамі. Так, я не карыстаюся гэтымі пакуль што агентамі. Насамрэч, я хочу паспрабаваць, вось, нібы выйшлі всякія тулзы, якія робяць гэта даволі празрыста, можна там да сваёй лакальнай шыі штукі падлучыцца, я з гэтым таксама эксперыментую. Я паспрабую неяк, як рукі дойдуць. Але агулам я старавер. Глядзі, ты адзін з тых людзей, які прыйшоў на першы гікаўскі ў якасці аднаго з першых данацераў на Patreon. Ты адзін з тых людзей, які нам заносіць грошы. Мне здаецца, як з'явіўся Patreon, то з'явіўся праз некалькі тыдняў. Вось, не ўпэўнены ў гэтым. І так же сама, ну мне так здаецца ў любым выпадку. Не, вы мяне дадалі, памятаю, в чат элітку, я не адразу нават пасля перад эліткай нават вам заносіць грошы пачаў. По-моему, якраз таки у меня там был лаг, когда я пачаў заносіць вам грошы, так што не трэба. Я просто ведаю, што калі ты глядзіш калі ты сапраўды глядзіш беларускі контент, напрыканцы звычайна застаўляюць данацераў. Вось. І амаль вось у кожным праекце, які я гляджу, сярод данацераў ёсць гомзік. Колькі, па-першае, як так атрымалася, па-другое, колькі гэта каштуе падтрымліваць амаль кожны беларускі праект. Колькі праектаў ты падтрымліваеш? Можаш не называць пэўную колькасць, але можаш сказаць, колькі на гэта грошай вытрачаецца. Насамрэч, ну не капцы як шмат. Колькі там, ну долараў, можа, 200? Гэтыя багатыя беларускія праграмісты. Я пайшоў, карацей. Але, ну, душа баліць за беларускае, прабачце. Так а чаму ты падтрымліваеш? Каб што? Якая мэта? Кідай ты гэта ўсё. Матывацыя далей рабіць контент па-беларуску. Не, гэта цалкам правільна, будьце як гомзік. Просто глядзі, у мяне гэта не зусім укладаецца ў галаву у плане таго, што я тут не так даўно пералічыў колькасць праектаў, якімі ты займаешся. Там тыпу VR па-беларуску. Набыць VR, хер з ім парашыць не трэба набываць гульню, хутчэй за ўсё ты так же, як і я апіраць. Ты набываў яшчэ туды гульню. Божухна. Там займацца клавіатурамі, набыць усё для клавіатур, купіць усю херню для пайкі. Ну, колькі ты зліў грошы на клавіатуры? Окей. Ну, канкрэтна на сваю вось гэту, якая вось тут у меня зараз ляжыць, я её фактычна раза 3 купіў, бо не з першага раза атрымалася. Але, шчыра кажучы, апошні раз я ўжо пакупал прям па дэталях, я б не сказал, што это было дорага. Вось кітом браць, типу, калі у тебе в коробцы прыязджае ўсё, што тебе трэба, каб её сабраць, тебе толькі трэба её сабраць, гэта даражэй, чым браць па асобных кампанентах і потым сабіраць. Скажы лічбу. Усе любяць лічбы. Што тычыцца клавіатуры, то е кампаненты 10 до $100 насамрэч укладаліся. Все.
Там 200, тут 100. Як Так это ж не, ведаеце, не одночасово адлічваюся, адбываецца. Джо. Это ж не одночасово адбываецца. Ну, Так. це- мне-то трэба создать эффект того, что ты вельмі багаты, тому что гэта ўсё нас подводзіць Я до не вельмі адзінага багаты. пытання. Ты праграміст. Так. Чым дакладна ты займаешься? Ну, акрамя бэкэнды. відавочнага, што я сиджу, пишу код. Можна калі Пишу ласка, бэкэнды, API. Што гэта такое? Ты хочешь сказать можна? про мое место працы? Не, Типа про звычайную рутину. Не, то мне цікавіць, што тыпу дазваляе табе падтрымліваць шмат беларускіх праектаў, што дазваляе падтрымліваць свае хобі, зацікаўленасці і гэтак далей, і тыпу вось што гэта менавіта за праца, якая ў яе руціна? Ну, у мяне досведу ў праграмаванні уже хутка 15 гадоў будзе. Я зацікавіўся ўвогуле гэтай тэмы яшчэ з 7 класа школы звычайнай. Типу, у меня нават там дзесьці, можа, в районе 8-9 класа, да, вот першая гульня з'явілася, яна была, ну, жахлівая, але яна была. Гэта ўсё пачалося праз гульні, напэўна, як шмат у каго. Так. У першую чаргу я хацеў, типу, я нават памятаю школьныя часы, з'явіўся WoW, по-моему, уже нейкі час як з'явіўся. Піратскі сервак на айчыне ці щось такое. О, Мангас І ведаеш, сервер. мне у нейкі момант стала зразумела, што мне не цікава гуляць, мне цікава зразумець, як гэта было пабудована. Я вот так памятаю менавіта. Ну і шчыра кажучы, тут трэба яшчэ майго бацьку адзначыць, ён таксама праграміст, але больш бухгалтарскіх сістэм і там розныя 1С зараз з актуального, на той момант, конечно, 1С не было, але неважно. Яму ўсё роўна, не ведаю, картела нібыта навучыць меня праграмаванню. Там ён падкідаў адпаведную літаратуру, ён прыносіў там карвет першы камп'ютар. І таксама я там крыху пагуляўся, а потым знайшоў для сябе бейсік і пачаў там шосці кнопачкі тыкаць. Я чуў пра цябе такія чуткі. Вось, скажы, Опа. праўда ці не. Я чуў, што ў цябе ёсць нейкія прэзідэнцкія прэміі і ўзнагароды за праграмаванне ў дзяцінстве. Гэта праўда? Нічога сабе, ну так, ёсць адна. Вот ты Расказвай. згадаў, адкуль ты знайшоў? Не скажу. Дзе ты гэта знайшоў? Скажу. Да я выдалю. Ты чаму Так, выдаляеш? тэхнічна Скажы тэхнічна лепей. ёсць. Не, гэта ж цалкам не зашквар. Гэта рэальна клёва. Ты з дзяцінства гэтым займаешься, у цябе аграменны досвед. Ну, з дзяцінства я займаюсь туды-сюды, а камерцыйна ўжо далі, гадоў 15 плюс-мінус. 15 гадоў уже, ё-моё. Хутка будзе. А, Яшчэ няма. Дарэчы, М- столькі ж прыблізна ў мяне ў наступным годзе будзе 15 гадоў у дызайне. Ну, вось ты дызайнам ад пачатку займаешся, я праграмірую. Дарэчы, слухай, пытанне. За гэтыя 15 год, скажем так, праграмаванне або падыход хутчэй да напісання кода змяніўся? Ці заўважаеш ты нейкія там кардынальныя змены? Ёсць. Якія? Мне здаецца, яна не радыкальна, насамрэч, усё. Я б сказаў, што тут гісторыя таксама спіральная. Нешта было вынайдзена яшчэ вельмі даўно, там у 70-80-х гады, але, можа, там, не ведаю, архітэктура ці хуткасці тагачасных працэсараў не дазвалялі это выкарыстоўваць найбольш эфектыўна. Зараз яно, можна сказаць, разварачваецца, і там тое, што вынайшлі рэальна ў 70-80-х годах, можа пачынаць лепей працаваць на сучасным жалезе, бо яно, ну, тыпу, ты умоўна, да, ты губляеш крыху там менавіта ў хуткасці, але ты там атрымліваеш у надзейнасці, напрыклад, праз тое, што выкарыстоўваеш ты ці іншыя вынаходствы старых гадоў. Цікава. Я просто для мяне гэта складана ў галаву укладваецца, бо ў 70-х праграмаванне гэта было пра перфакарты, Я так і хацеў сказаць. а зараз ты сядзіш тыпу за кампом, у цябе ва ўкладкі ідзе ютубчык, і ўсё такое. Тваё праграмаванне не выглядае вось так, ты не давіш пальцам гэтае нулі ў единіцы ў перфакарце. Адна з папулярных моў праграмавання, которые таксама займаюся, Python. Колькі ей, 30 гадоў? Ну так. Но яна лічыцца даволі новай, наколькі Старая. я ведаю, паколькі яна ўвайшла вось у пантэон, вось праграмаванне простое, што калі я не памыляюся, Google яе пачаў выкарыстоўваць у пэўны момант, яны ўклаліся даволі шмат у гэтую мову, ці я нешта блытаю, выправ мяне. Python, ну, штосьці можа Google і укладаўся, але
Слухай, 89-й год. 89-й год. Зачем? Чого собі. Я яшчэ не нарадзіўся. Мы яшчэ не нарадзіліся. А ты з тых праграмістаў, якія ведаюць ужо шмат моў. Тыпу, табе няма ніякай розніцы. Я ўсё яшчэ новы вывучаю. Вось ты згадываў мой тэкставы блог, ён па факце з'явіўся, бо я пачаў адкрываць для сябе новую цікавую мову праграмавання. Яна мне вельмі цікавая, настолькі цікавая, што я цяпер такі шкада, што я на ёй працаваць не магу. Чаму не вакансій мала. Часцей за ўсё ты мусіш думаць пра каманду таксама. Канкрэтна ты можаш пісаць код, але табе ж трэба, чтобы твой калега прыйшоў, паглядзеў на гэты код, его мог выправіць там ці гэтак далей. І вывучаць новую і даволі экзатычную мову праграмавання, ну, часцей за ўсё не у фінансавых нейкіх цікаўнасцях для кампаній. Ну так. Мне, честно кажучы, просто здавалася, што праграмаванне даўно прыйшло да таго, што, магчыма, просто я памыляюся. Мне здавалася, што зараз няма розніцы, на якой мове праграмаваць, вынік ты можаш на любой мове накодзіць прыблізна адзін і ты же. Агулам так, все правильно, ты кажаш пра вынік асабліва. Просто у мяне ў знаёмых ёсць чалавек, які піша... Ну, типа, свет, ён змяняецца ўвесь час, і табе прыходзіць заказчык і кажа, вось цяпер мне трэба, каб он працавала вось так. А цябе, канкрэтна цябе, чалавека, які напісаў гэты код, ужо можа нават у кампаніі няма. Таму ты мусіш думаць пра тое, што гэты код будуць пісаць іншыя людзі таксама. Падтрымліваць і гэтак далей. У меня ёсць больш глобальнае пытанне. Як так сталася, што мы маем да халеры мову праграмавання, калі гэта ўсё адно, любы код гэта набор адзінак і нулёў. Для чаго мы маем і тое, і пятае, і рэакты, і пітоны, і сішкі? У асноўным, тыпу, у кожнай мове лепей падыходзіць тая ці іншая сфера задач. Я б так это сказаў. То бок, калі табе трэба драйвер для відэакарткі пісаць, табе не варта браць Python, бо, ну, там, ты не можаш настолькі дробна займацца тым, як у тебе там памяць выдзяляецца гэтак далей, усімі такімі нюансамі в Python ты не можаш займацца. Табе для гэтага C ці Rust патрэбны. Вось, такого кшталту. То бок, інструменты розныя пад розныя задачы у першую чаргу зроблены. Да, ёсць мовы, так сказаць, general purpose. І яны, вось той же Python туды падыходзіць. Але ўсё роўна ёсць сферы, дзе ён добра працуе, а ёсць дзе ўсё ж таки можа лепей паглядзець на штосьці іншае. Мне чамусьці здавалася, што драйвера на асэмблеры пішуцца, ці ўжо даўно гэтыя часы прыйшлі. Ну, C, скажем так, C-код і Rust-код, можна сказаць, ён трансліруецца в асэмблер, ну, типа, адзін в адзін. Это... Я правильно типа, ты можаш і на C это пісаць. Я правильно разумею, што C лічыцца... Ці давай так уже уважаецца, я ж не дарма хадзіў на курсы беларускай мовы, уважаецца за нізкаўзроўневую мову. І тое, типу, адносна чаго? Адносна асэмблера яна высокаўзроўневая. А вось адносна чаго я не ведаю. Калі верыць Вікіпедыі, это высокаўзроўню мову. Ну, а тут атрымліваецца, што перфакарты таксама гэта больш ніжнеўзроўневая мова, чым асэмблер. Ну, это по факту ты адзінкі нулі там прабіваеш, да? Ну так. Ёсць у тебя ячеечка, ці няма, то ты адзінку нулі прабіваеш, ты, можна сказаць, машинны код. А што сёння ўвогуле можна уважаць за самую-самую базу? То бок там, дзе ты можаш кантраляваць увогуле амаль усё, як то бок, як даныя апрацоўваюцца працэсарам, напрыклад. А нахуя мне пытанне, навошта гэта зараз рабіць? Я тебе еще раз скажу, что у тебя есть разные задачи. Есть шанс, что ты, может, новый хардвер робишь. Тому так, тебе C, Rust, ці той же Assembly. То бок, гэта сёння, па сутнасці, магчыма? Ну, гэта база, да. Гэта база. Based. Прикольно. Самае, што цікава, я крыху ведаю Rust, я крыху разумею C, менавіта разумею, але, типу, ніколі не працаваў з імі плотна, таму, умоўна кажучы, як толькі мне захочецца вырашаць нейкую задачу, я хутчэй сабе у першы же дзень сабе нову адстралю. Ну, у эпоху вайб-кодинга, можа, я, честно кажучи, будуць
наконт гэтага я даволі шмат часу свайго жыцця прысвяціў таму, што маёй аперацыйнай сістэмы былі розныя Linux. Ну просто прышпільна мне было ад гэтага. Вось я не пайшоў далей не працаваць там ні ва ўмоўны L1, не дай бажэ не стаў ніякім дэвопсам, не пайшлі мае веды настолькі, але я маю даволі добрыя грунтоўныя вось нейкія веды па звычайнаму карыстальніцкаму Linux у сябе на кампе. Я магу супакойна установіць сабе на комп без гэтых без гайдаў у інтэрнэце, напрыклад, Arch Linux і карыстацца ім. Вось. Я такими карыстаюсь, да. І ты Arch Linux карыстаешься? Так, это мой улюбленный дистрибутив годов 10, напэўна. У меня быў перыяд, я карыстаўся дзесьці, я змяніў Arch Linux на гады 4 на Генту. Вось, расчараваўся ў Гентухе цалкам, таму што мне затрахаўся з кожным апдэйтам, у мяне развалівалась сістэма, і пачынаецца гэтая гульня, тыпу, які драйвер адваліўся. Короче, одна з моих самых наулюбленных гульней у жыцці была гэта заходзіць на Linux.org.ru і глядзець вось гэтыя веткі, што з маёй сістэмай не так, і дасылаць просто людзям тое, што разбурае ім сістэмы за один раз. Тыпу не ведаеш, не то, што суда rm-rf /звёздачка, а ўжо дакладна тое, што чалавек не можа зразумець, але руйнуе яму цю сістэму просто нахер. Магчыма. На выпадак, калі ўсё ж таки будзе чутно, то вітаю яшчэ раз, мы прыпынуліся. Вставіш гэта ў месца склейкі. Так, працягваем. Глядзі. У мяне ёсць даволі шмат знаёмых праграмістаў, ну, паколькі я просто кручуся ў колах, ведаеш? Ведаем людзей. Вось. Шмат хто з маіх знаёмых праграмістаў кажа, што нам усё хутка срака, праграмістаў заменіць штучны інтэлект, гэта толькі пытанне часу, калі ён навучыцца рабіць цалкам усё, і зараз ужо агенты могуць ухадзіць пісаць код на 3 гадзіны, і яны могуць рабіць сапраўды буйныя задачы, і калі ты разумееш, як працуе код, то звычайна у цябе з'яўляецца яшчэ адзін інжынер, якім ты просто кіруеш, вось. Але тое праграмаванне, калі ты пішаш код рукамі, яно хутка знікне. Што ты думаеш вось на гэты конт? Я, шчыра кажучы, думаю адваротнае, што я і у Твіттеры гэта пісаў. Адзінае, да, трэба за ўвагу ўсё ж таки ставіць, што я не так шмат паспрабаваў прям супрацоўнічаць з шыі у якасці агента, але я спрабаваў там курсоры, гэтых далей, вось гэтыя новамодныя тэхналогіі на той момант. Нават я карыстаюся курсорам. Вось, ну, тыпу, я штосьці ўсё ж таки спрабаваў, я не буду прям зусім галаслоўным. І мой досвед мне расказвае, што пакуль што ну, такое. Ну, я не бачу прям кейса, калі ён усіх замене, трэба адмяжоўваць просто розныя задачы. Ён можа выконваць больш-менш добра, некаторыя задачы ён вообще не в зуб ногой. І на гэта ёсць, як мне здаецца, вельмі трапная прычына. Шыі это, ну, статыстыка насамрэч, тыпу. Ён просто выкідвае табе тыя сімвалы, якія, ну, статыстычна у гэты момант падыходзяць па кантэксту. Але яно працуе пры гэтым. Яно працуе даволі добра. Просто калі ты даеш такі тэйк, ёсць нібыта такое, што ён просто выкідывае то, што яно павінна быць з высокай упэўненасцю ў гэтым, просто які наступны імавернасці, я бы сказал. Ну, типа, што яно, типу, вельмі імаверна, вось гэтыя але пры гэтым ён жа у такім кантэксце з'яўляюцца вельмі шмат кантэксту. Прям вельмі шмат. На дадзены момант ён можа разумець, ён можа трымаць у сабе ў памяці там, ну, тыпу, літаральна усе веды па праграмаванню пры гэтым. І вось у гэтым кантэксце, калі ён я разумею гэта ўсё вельмі верхнеўзроўнева, таму ці што не праграміст. Але у цябе ёсць агент, які можа бачыць твой код. І ён можа, тыпу, працаваць унутры кантэксту, унутры адной задачы. Тыпу, выглядае з боку так, што гэты агент насамрэч можа замяніць праграміста. Я не... Просто... вельмі такая думка для мяне складаная. Просто я... Вось, калі слухаць адных,
вось тых, хто ставіцца да шыі пазітыўна. Яны кажуць, што вось у любым выпадку любыя аргументы просто пачакайце, і нам усім пізда, мы ўсе страцім працу праз некалькі гадоў, таму што вось статыстычна у любым выпадку шыі прыйдзе да таго, каб замяніць праграміста. У меня есть некалькі супрацьстейкаў. Давай, усё, стреляй. Глядзі, як я ставлюся да ўсяго таго, што адбываецца вакол шыі. Уся наша праграмісцкая, так сказать, дзейнасць, уся наша гісторыя, яна пабудавана на тым, што мы імкнемся к дэтэрмінізму. Вельмі канкрэтнаму дэтэрмінізму. У сэнсе, ты, умоўна, адносна недавняя, скажем так, маладая тэхналогія кантэйнерызацыі праграм. Докер-кантэйнеры, калі вам гэта штосьці кажа. Камусьці штосьці кажа. Мне кажа, я з гэтым докер-кантэйнер. Это ў першую чаргу спроба, напрыклад, пабудаваць ідэнтычнае абсалютна акружэнне, так сказать, асяроддзе, environment, каб атрымаць той же результат. Абсалютна ідэнтычны. Можна толькі растлумачыць, што такое докер у простых словах, каб быў зразумелы кантэкст. Ну вось я і спрабую. Тыпу, гэта інструмент, які чытае адзін файл, інструкцыі в файле і выкідвае табе, можна сказаць, міні-аперацыйную сістэму, вельмі умоўна для тых, хто зусім не в праграмісцкай тэме. Міні-аперацыйную сістэму, якая абсалютна ідэнтычная кожны раз атрымліваецца, колькі бы ты разоў ты не запускаў бы гэтую штуку. І это вельмі карысна ў нашай сферы. У сэнсе, ты, умоўна, вось на сваім лэптопе распрацоўваеш нейкі праект, нейкі код, ты яго запускаеш такім же самым чынам, як калі б ён бы запускаўся на прадакшне на рэальнай баявой сістэме і атрымліваеш той же результат. Заўсёды ёсць нюансы, але агулам гэта так. І шыі, якія залежаць ад тэмпературы, залежаць ад весоў канкрэтна ў нейрасеткі. І вось гэта увесь дзвіж, што ты пішаш MD-файлік, які дае нейкія інструкцыі шыі-агенту, які кожны раз будзе выдаваць табе новы результат, ідзе просто в разрез ад гэтай, ад усяго того, што было будавалася 40-50 гадоў да гэтага. 60. Разумееш? Не. Таму... Ты уже для мяне пачынаеш у некаторы час размаўляць на той самай праграмісцкай мове. 60 гадоў. Уся, як это называется, увесь кірунак, типа, інжынеры, камп'ютер-сайенс, спрабуе ісці у дэтэрмінізм цалкам, у сэнсе, што ты можаш атрымаць той же результат кожны раз. Што тут такого? У гэтым ледзьве не сэнс. Але з'яўляецца шый, который ты даеш ему один и той же input, один и тот же request, один и тот же радок ты ему написал у чат, и он тебе кожны раз новый адказ дае. Это, это ідзе в разрез з усім мінулым досведам. Я лічу, што у такім выглядзе, які існуе шый зараз, ён наўрад ці можа замяніць чалавека-праграміста пакуль што. Так табе нехта просто адкажа, што вось тыпу просто трэба пачакаць, пакуль у шыі не зменіцца падход на там, напрыклад, крыху больш праграмісткі, які вось да дэтэрмінізму. Слухай, зараз это ўсё яшчэ працяг той же самай думкі, што давай мы будзем круціць коэфіцыенты, пакуль мы не атрымаем нужны нам output. То бок это статыстычная мадэль усё яшчэ. Я гэта хочу сказаць. Каб атрымаць тое, да чаго імкнулся камп'ютер-сайенс канкрэтна в сферы камп'ютер-сайенса, трэба, каб яна стала, прадказальнай, я б так это сказаў. А это, ідзе в разрез з шыі, які ёсць і сёння. Мне ведаеш, што цікавіць на дадзены момант? Што раней адбудзецца? Шаі разаўецца да... Разаўецца? Ёсць такое слово? Разаўецца да такога ўзроўню, каб замяніць людзей, інтэлектуальную працу, або лопне бурбалка. Я ставлю на бурбалку, шчыра кажучы. Ці на пузыр. Яно ўжо... Ці пузыр. Я ж не лінгвіст, я праграміст. Я мовамі займаюся, але іншымі мовамі праграмавання. Гэта у мяне просто мова сраш у галаве ўсплыў. Так, ён ж недавно быў, я бачыў. Я бачу, таму што ён быў у канале першага гікаўскага, блядь.
прагікаўская, блин, позырце Ну. бурбалка, і там просто 25 паведамленняў, Это не 25, 125, там бесконцэнтрат гэты быў. Я пайшоў спаць у 11 вечара, прачнуўся ў 7 раніцы, і там яшчэ час ад часу з'яўляліся паведамленні чысці. Беларусы вельмі любяць срацца. Ці ў 3 раніцы я прачну. Ну, кароче. Асабліва пра муку ў драніках. Пра шыі далей, давайце. Так. Вось. І што яшчэ я магу сказаць? Мой уласны досвед кажа мне, што ён не здольны рашаць тыя задачы, якія я спрабую рашаць сам. То бок я даваў яму прям дакументацыю канкрэтную з пасылачкі. Я даваў, ну, типа, што я хачу атрымаць, і кожны раз, які ён выдаваў мне результат, ён штосьці пропускаў, штосьці не ўлічваў, не ўрахоўваў. Дзесьці трэба было сказаць, так, а яшчэ ж можа быць вось такі кейс, і ты, машына, блин, магла бы гэта прадугледзець, а я чалавек прадугледжваю. Типу, давай разбірацца з ім. І ён зноў перапісвае код, і ў выніку губляе тое, што было напісана там з самага пачатку добрае. Але... Ну, карацей, мой досвед з шыі у межах напісання кода хутка абсалютна не спрацаваў. Лёша, не забывай пра тое, што ты 15 гадоў у гэтай прафесіі. А што рабіць людзям, якія такія: я хачу кляць і $2000, ведаеш, адразу атрымаў. Я для гэтага вось таксама у цябе вельмі моцны тэхнічны бэкграунд, але мне здаецца, зараз вырасце вось усе людзі, якія зараз праходзяць у праграмаванне, яны ж ніколі ў жыцці не змогуць праграмаваць без шыі. Вось, ну, там, напрыклад, калі ты зараз школьнік, які цікавіцца праграмаваннем, і праз 10 год, калі ты скончыш універ і ты прыйдзеш у айцішку, то для цябе праграмаванне магчыма толькі з шыі. Мне здаецца, яны сабе нават не будуць уяўляць, як гэта будзе адбывацца па-іншаму. Ці застануцца вось такія проста стараверы, як ты у гэтым плане. Ці магчыма я просто... спадзяюся насамрэч, бо зноўку глядзі яшчэ, які ў меня есть канцёрны наконт шыі. Шыі, ён адукаваўся на адкрытых, не заўсёды адкрытых, але у асноўным адкрытых крыніцах рознага контенту, назовем это так. У тым ліку, напрыклад, пра праграмаванне ён ведае праз адкрытыя коды, зыходнікі. І вось я б не сказаў, што, тыпу, большая частка коду, якая існуе ў інтэрнэце, на мой погляд, нават па нейкіх матэматычных правілах мусіць быць лухтой. Так вось, большая частка коду, хутчэй за ўсё, будзе гаўно. Якое не працуе, ці працуе кантэкст? Ну, тут я не ведаю, насамрэч. Магчыма, працуюць, але не вельмі прыгожае. З цягам часу шаі будзе навучацца на тым кодзе, які ён жа сам і апрацаваў. То бок гэта будзе была праблема цыкл з тэкстамі. Ну, так, то ж самае тычыцца. Дэградацыя будзе. А я кажу, я там і стартинг point, на мой погляд, не той, каб вельмі добры. Ну, але ж вы... Бо, зноўку, сярэдні код у свеце, мне здаецца, не той, каб добры. Мне здаецца, я пішу лепшы код, чым сярэдні код у свеце. Ну, можа, это вельмі самаўпэўнена, але я так думаю. І мой досвед працы шыі якраз таки над кодам мне і паказвае гэта. Ну, типу, мне не падабаецца, які код атрымліваецца. Мне хочацца его перапісаць. Мне больш нерваў ад таго, што я працую шыі над кодам, чым калі я працую над кодам сам. Ці заўважаў ты такое, што тут ты ж працуеш з праграмістамі, якія малодшыя цябе, ну, тыпу, там, джуны, напрыклад, нейкія. Ты кагосьці вучыш, хутчэй за ўсё. Даўненька не стасаваўся непасрэдна з джунамі. Проста цікава, ці існуе нейкая карэляцыя, вось, ці падае якасць новых прыходзячых у прафесію праграмістаў? Ну, сабеседаваць мне таксама не даводзілася ўжо 2 гады. 2 гады гэта не той, ну, хаця, ладно, так. Аднаго чалавека, вось я... Ну, в сэнсе, мы шукалі мне непасрэдна калегу да мяне ў бэкэнд. І шчыра кажучы, это не заняло шмат часу, і я быў вельмі задаволены чалавекам, які прыйшоў на вакансію. Ён малады? Ну, маладзей? Это дзяўчынка, даволі маладая, яна вось умоўна толькі з дэкрэта. Яна адразу, насамрэч, я быў у такім захапленні, шчыра кажучы. Просто, ну,
Не ведаю, наўрад ці дзяўчынка украінка, наўрад ці яна слухае гэты падкаст, але раптам ты слухаеш гэты падкаст, я пра цябе памятаю. Бо это было просто, мэч на небесах, мне здаецца, зроблена. Яна таксама сказала, што шэй гаўно, і ты такі, о. Не, мы насамрэч абсалютна не абмяркоўвалі тэму шыі. Яна яшчэ, ведаеш, не было такого, што курсор можа толькі з'явіўся хіба што. Ну так. Щось такое. Типу, не было такого, што ты па-за чатам можаш сабе там будаваць у свой workflow, так скажем. А курсор на дадзены момант гэта такі геймченджер? Типу, усе же карыстаюцца зараз курсорам. Ну, я зноўку, я паспрабаваў. Мне ўсё ж такі зручней, каб ён умоўна, калі я нейкай часткі там не ведаю, напрыклад, вось гэтая бібліятэка, яна для мяне новая, я не ведаю, як ёй карыстацца. Я лепей папрашу, пакажы мне экземплы, а сам я ўжо там, ці скім мне доўку, прям вось тут побач, чтобы яна была. І сам ужо разберуся, як з ёй правільна працаваць. Мне неяк так зручней з ім працаваць, чым як штосьці, што напіша код за мяне па маіх там правілах. Я так это могу патлумачыць. Тебе такі больш матэматычна падрабязны спосаб напісання кода. Типу, я разумею, у тебе склад ума такі, што хутчэй за ўсё табе... Мне на былой працы быў чувак, які працаваў вельмі шмат. Ён быў тэхартам на праектах мабільных, мабільныя гульні. Вось, і у нас была даволі... У іх падпадзела была задача, яны рабілі гульню пра пісталецікі, і там павінна была быць фізіка. Фізіка вады, фізіка выстрэлаў, і гэтак далей. І я памятаю, наколькі гэты чалавек... у яго была цэлая каманда, але пры гэтым яму трэба было рабіць усё сваімі рукамі, таму што яму заўжды было хутчэй атрымаць лепшую якасць толькі ад сябе. І вось неяк здаецца, можа вось у гэтым нешта ёсць. Слухай, я не ведаю, я ўсё яшчэ чалавек, я ж таксама памыляюсь, я таксама пішу багі в прадакшне. Усе гэта робяць, і гэта нармальна абсалютна. Але не ведаю. Што думаеш я не ведаю вайп-кодзінгу? Ну вось, як я ўжо сказаў, мне это абсалютна не блізко, і мне не атрымліваецца. У сэнсе, я чуў, нават у Камбек ж расказваў, што ён там штосьці на вайп-кодзіл, яму яго праблема вырашана. Клёва, насамрэч. У мяне таксама такі прыклад ёсць. Затана вырашыў сваю праблему, это клёва. Тут пытання ўвогуле не маю. Але калі ты там запускаеш нейкі бізнес новы, і табе нужна аўтаматызацыя гэтага бізнеса, мне здаецца, вайп-кодзінг тут не дапаможа проста, вось і ўсё. Ці магчыма... Гледзячы, канешне, наколькі ён складаны. Ці магчыма, па твайму меркаванню, зараз, напрыклад, запусціць праз вайп-кодзінг, не ведаючы... Ну, вось гэта ж прадаюць так, што вайп-кодзінгам можа займацца чалавек, які ўвогуле не разумее і ўпершыню бачыць код. Ці можа пабудаваць такі чалавек зараз бізнес? Ці вось можа вось сапраўды не праграміст зрабіць нешта праграмісткае, што прынясе яму грошы? Мне здаецца, агулам-то можа, але у меня вось пытанне, калі вы прадаеце магчымасць ствараць бізнес, умоўна кажучы, чаму вы не ствараеце проста бізнесы? Это ж як з курсамі пра поспех. Типу, я раскажу вам, як добіцца поспеху, так чаму ты сам не добіўся поспеху? Не, ты крышачка, мне здаецца, не так зразумеў. Ёсць прыклады, калі вось чалавек такі, мне трэба... Ну, глядзі, напрыклад, можна прадаваць якія-небудзь... Зараз, што мне зараз тут у галаве было, боже мой. Я недавно чытаў артыкул. Чувак просто зарабляе бабкі на тым, што ён піша плагіны для Амазона. Для пляцоўкі Амазон, для тых крам, які... Не для крам. Для крам, якія там існуюць. Ён прадае ім плагіны, каб іх лепей знаходзілі. Сярод, то бок якія паляпшаюць тыпу іх лепей зарабіць іхнія прадукты searchable, і іх купляюць. І ён, калі верыць аўтару таго артыкулу, тыя чувакі, яны менавіта вось такія плагінчыкі на вайп-кодзілі. Але каб правільна на вайп-кодзіць, трэба цяміць у гэтай тэме, так бы мовіць. Нельга проста клац-клац, трэба зразумець, то бок pain, да, і gain. То бок, што не так, і гэта ўжо не тое, каб тэхнарскія веды нейкія. Гэта больш ужо як менеджерскія веды. І вось пытанне ў тым, ці магчыма сёння
з дапамогай вайп-кодынгу, калі мы адштурхоўваемся, то бок не бяром пад увагу вось менавіта мой прыклад, зарабляць грошы і наколькі гэта рэальна. Бо я ведаю толькі пра адзін такі вось прыклад. Мне здаецца, што агулам-то можна. Пытанне, мне яшчэ здаецца, што пры гэтым яно не вельмі скеліцца, шчыра кажучы. Я бачу праблему ў тым, што а калі нешта паламаецца? Ну вось, я пра это кажу, што яно не скеліцца, у сэнсе, што табе неяк гэта або развіваць, дапрацоўваць пасля шыі, які згенерыў штосьці, а ты ў гэтым не меў экспертызу, поэтому таму ты не ведаеш, наколькі якасна он згенерыў штосьці. Вось я хацеў сказаць, што а ты ж нават не разумееш, наколькі гэта бяспечна. Ты ж можаш пабудаваць бізнес, дзе збіраюцца нейкія кліенцкія даныя. Яны збіраюцца, я не ведаю, даволі сабе реляцыйную базу даных, якая просто, ведаеш, як Excel-файл. Вось. І за гэты конт ты можаш просто, мне здаецца, вось ты у тэорыі зрабіў на вайп-кодзіў, а гэта вскрылі за 15 хвілін і ўвялі ўсе аккаунты кліентаў. Такое ж таксама мы ж бачылі праблемы, якія там менавіта пасля шыі прыводзяць да нейкіх там security консернаў ужо ў інтэрнетах былі. Я бачыў такія штукі толькі на Reddit. Ну, нет, была ж гэтая гісторыя ў Cloudflare, напрыклад, калі у іх была аптымізацыя, у іх пазвальнялі людзей, паспрабавалі іх замяніць шыі, і ў выніку гэтага лёг увесь інтэрнэт. Ну, гэта адна з тэорый. Нідзе на дадзены момант няма ніякіх пацверджанняў, што оно сапраўды было так. У іх насамрэч былі скарачэнні, у іх насамрэч былі скарачэнні, але скарачэнні ішлі па ўсёй індустрыі, там за 2025-2024 год індустрыя страціла вельмі шмат праграмістаў. Вось таму ёсць такое. Слухай, яшчэ одно пытанне. Ты не так даўно шукаў працу актыўна. Ну, у плане у цябе... Я так і не знайшоў. Так, распавядзі пра рынок, як ён сабе зараз адчувае. Вось ты чалавек, які ганяў на сабесы? Слухай, ну, ён даволі дзіўны. Я, па-першае, ўжо мы разважалі на гэту тэму ў маім падкасці, калі можна парэкламіцца. Вядома. Падкаст «Праграмісткі кут» заставім спасылачку ўнізе, але мне ці што з гэтым падкастам вельмі складана, ён вельмі для праграмістаў, а я вельмі не праграміст. Мне вось цікава пазадаваць пытанні сапраўднаму праграмісту, але як юзер проста. Слухай, я слухаю праграмісткі кут менавіта вось у кантэксце. Ну, сабраліся разумныя людзі, разумней за мяне, і мне прыемна іх паслухаць, а вашу эльфійскую я не мушу разумець. Так, але ў іх якісьці момант пачынаецца раст, датабейзы, блядь, MD-файлы, і ты сядзіш такі, хто я? Вось. Я вельмі намагаюся зараз панізіць градус эльфійскай, як вы кажаце. Не трэба, вас слухаюць менавіта зараз минуту в гэтым падкасце. То трэба. Давай. Вось, што тычыцца рынку, ён некі дзіўны, я б назваў менавіта дзіўны. Я б не сказаць, чтобы... Ну, хаця, можа, крышечка ёбнута, шчыра кажучы. Ці можна матюкацца? Гэта першы гікаўскі, тут трэба матюкацца. Бо, ведаеш, так, вось пакуль яшчэ нарастаючы гэтай шыі бурбалцы, раптоўна неяк непасрэдна чалавек, праграміст, нібыта крыху абясцэніўся. Ужо няма такого, што па твою душу прыходзіць 500 чараў, хто там лепей табе прапануе, тут ужо хутчэй ты ходзіш па кожную кампанію і глядзіць, вось я такі клёвы, і сам уже можаш выбраць толькі умоўна, дзе менш пекла табе прыйдзецца прайсці, каб оставацца. То бок, вядома, і раней вядомыя вялікія фанк-кампаніі, так званыя, ты ж Google, Apple, Amazon, у іх трапіць заўсёды было складана, это было шмат этапаў сабеседаваннях і так далей. Але менш вялікія кампаніі звычайна былі прасцейшыя. А зараз і менш вялікія кампаніі такія ж складаныя, як нібыта яны Google. Кшталту такого могу сказаць. Такі же нейкія 7 колаў пекла, я зараз не фармальны, я реально 7 этапаў сабесаў праходзіў в одну кампанію. Не прайшоў? Ну, меня на апошнім этапе, мне здаецца, вельмі надумана адкасілі. А ты ведаеш, чаму цябе адкасілі? Ты тыпу, там, як умоўна... Ну, мне далі фідбэк, але, тыпу, ведаеш, все інжынерныя задачы я прайшоў, нейкія такія вось гэты
папиздзець задачкі сабес я таксама нібыта прайшоў, і самы апошні менеджерскае інтэрв'ю, тыпу, ён па кожнай теме, з якой, ну, типу, у нас там было 5 пунктаў, пра якія мы размаўлялі, і, па-моему, па 4 з 5 ён везде напісаў негатыўны нейкі фідбэк, ледзьве не рэд сцягам меня паклікаў, тыпу. Я вообще рэд сцяг. Гэта насамрэч праблемы менеджераў. Імхо. Мне здаецца, меня менавіта злілі на апошнім этапе. Я не ведаю чаму, тыпу, не ведаю першапрычын, але як ёсць просто колер вачэй не такі. Хто ведае? Можа, беларускі пашпарт, хаця ці ведаюць яны? Не, напэўна, не ведаю. Хаця хто ведае. Ну, вядома, у меня там не ідэальна ангельская. Я её ніколі не вучу, насамрэч. Вось што цікава. Тому нам не такая. World of Warcraft, брат. World of Warcraft навучыў ангельскую. Ну, дарэчы, не WoW, просто насамрэч праграмісцкае жыццё, хутчэй. Але яна ў мяне больш заточаная ў тэхнічны момант, вядома, што тычыцца нейкіх мастацкіх абаротаў і так далей. Мне это складана з гэтым, мне складана з граматыкай, я ўвогуле не ведаю, просто на інтуіцыі. А яна асабліва ты не патрэбная, табе скажу, ўсё у тваёй сферы дзейнасці. Ну, граматыка. Агулам, да, збольшага, але вось на менеджерском можа... Ну, у вас там свая эльфійская я не ведаю. Да, паміж гэта, ведаеш, як у нейрасетак зараз з'явілася гэтая мова, дзе нейрасетка размаўляе з нейрасеткай, типу, блы-блы-блы-блы, пікае. Ну, шчыра не ўпэўнены, што ім прям патрэбна такая мова. Ну, тыпу, не, ну, гэта я быў відос, які вельмі зафорсіўся. Я разумею просто, да, я бачу. Вось, і мне здаецца, што ў праграмістаў таксама, ведаеш, адзін праграміст падыходзіць да другога, падключаюцца да яго па API, вось, і яны пачынаюць абменьвацца тым, што ніхто побач не разумее. А які сёння у тебе бэкдор чысты? Бля. А што на рынке з заробкамі на дадзены момант? Ці яшчэ ёсць такая тэма, як я праграміст, я працую за вельмі да халеры грошай, ці ўжо праграмісты падпрыбілася заробак у звычайнага праграміста? Я не кажу пра чувакоў, якія працуюць у OpenAI, ці чувакі, якія зараз навучаюць нейрасеткі. У мяне такія зараз ёсць там заробкі в нейкія просто ёбнутыя, чесна кажучы. Шчыра кажучы, ёсць невялічкі такі, ведаеш, у меня не той, каб расце заробак апошні час. Пры гэтым, ну, траты насамрэч павялічваюцца, бо насамрэч усё даражае. Ну, яно не тое, каб капцы як даражае, але ўсё ж такі заўважна. Ну, на адрэзку, не ведаю, там, 3 гадоў. Лёша, мае звычайныя колькі у меня зарплата тая ж застаецца, і колькі я паспяваю, ну, типа, наколькі хутка я паспяваю яе траціць, карацей, што такого. Яно, типа, не расце уже даволі доўгі час. Мне это не падабаецца, шчыра кажучы. І вось, што тычыцца, вось, да, пошукаў працы, я, ну, шмат бачу вельмі нізкіх прапаноў па зарплаце, типу, для мяне вельмі нечакана нізкіх прапаноў. Для майго 15-летнего досведу там і так далей. Типу, бачу некалькі варыянтаў, якія, ну, былі дзесьці там наздрев да таго. Дзесьці мне трэба было нейкі там умоўна-псіхалагічны бар'ер было ў працадаўцы. І он вельмі бачны, типу, умоўна, вот, больш, чым гэта не дадзім, а ў мяне, ну, літаральна крышечку больш уже, ну, тое, што ў мяне ёсць, типу, умоўна кажучы. Вось, і, ну, такі, ну, ладно, я пасунуся. Яшчэ там крышечку, допустим. То бок, я зараз знаходжуся сам па сабе на такім роўні, напэўна, калі, можа быць, мне трэба ўжо нейкі менеджер ісці і так далей, а мне не хочацца. Я вельмі люблю працаваць з кодам. Я вельмі люблю вырашаць задачы. Мне не хочацца кіраваць людзьмі, мне не атрымліваецца гэта, шчыра кажучы, добра. Ну, маленькай кампаніі, можа быць, яшчэ можна. А вось калі это тычыцца нейкай вялікай, мне здаецца, это просто не моя тэма. Вось, і я утыкаюся такі вось паталочак, які насамрэч паціхонечку яшчэ нібыта спускаецца. Ох, шит. Можа, вельмі паціхонечку, але ёсць. Ой. Што тут такого? Я вось такое чуў на рынке вось за апошні перыяд пошуку працы. Крыху дэпрэсіяй запахла. Ну, я так і думаў, што яно прыблізна так адбываецца. Ну, так вядома, слухай. А што будзе, калі яшчэ бурбалка лопне, калі яна лопне? Тады наадварот жа, ўсё будзе шыкоўна. Зноў праграмісты патрэбныя. Я думаю, не ва ўсіх. Я думаю, пазачыняецца ўсё, усе гэтыя вось... Ай, ладно. Не буду тут разумнічаць.
Я шчыра чакаю, калі бурбалка лопне. Ну, Ты ўсё-такі- слухай, можна чакаць просто з нейкай зацікаўленасці з таго, што будзе, але агулам гэта ўдарыць па ўсім, па звычайным людзям. І Я разумею. калі гэта будзе адбывацца так, як адбываецца зараз, калі вось настолькі аграменная буйная кампанія, індустрыя цэлая бярэ грошы з сваёй кішэні і перакладывае ці ведаеш, з гаманца перакладывае ў кішэню. Так Вось это заўсёды так вось было ў бізнесах адбываецца. вялікіх. Ну, настолькі, наколькі, ну, вось, тыпу, зараз надуваецца, ці ўжо надуўся такі пузыр, як быў прыблізна з доткомамі. Не ў параўнанні з грошамі, зараз грошы укладзены нашмат болей, але ў параўнанні, вось, памера, якім ёсць. Я ведаю, што магу сказаць. Мне здаецца, тое ж самае пра блокчейны казалі. Пару гадоў таму. Там хіба былі такія аб'ёмы? Ну, па-першае, так, мне аб'ёмаў складана не было. параўнаць, я не настолькі, ведаеш, я на гэта гляджу заўсёды як інжынер, ўсё ж такі, як бы я вырашаў тую ці іншую задачу, умоўна кажучы. Таму я не магу прям параўнаць, у меня кут агляду на гэта ўсё іншае. Але мне здавалася, што я гэта ўжо чуў у часы блокчейна. Мне здаецца. Гэта ведаеце, то мяне мне бацька ўсё паўтарае год за годам. Ой, долар хутка рухне, ой, долар хутка рухне. Я говорю, ты паглядзі на наш беларускі рубель, блин. Хто там яшчэ рухне? І абваліцца. Вось мы ўсё таксама. Магчыма, будзе такое, што мы таксама будзем сядзець такія, ведаеш, нас пазамянялі, мы сядзім у нейкіх землянках, даядаем чарвей, такі, ой, хутка ён лопне, гэты ваш пузыр, ось мы вам казалі. А зверху ходзяць тэрмінатары. Краняк не ведаю. Пайду дранікі гатаваць за грошы. У касцюме пакаёўкі. На OnlyFans. Ну, типу, я буду шчырым, я не вельмі добра разумею, чым мне трэба будзе займацца, калі не праграмаваннем. Ну, типу, я не вельмі... Да, слухай, трэба будзе піліць сваё, я не ведаю. Будзем прадаваць паспяховы поспех. А што яшчэ? Калі ты не можаш нічога рабіць, вучы людзей, як быць паспяховымі, хай яны табе плацяць за гэта грошы. Лох не мамант, лох не вымра, заўсёды знойдуцца такі. Я сёння вось літаральна, мы сядзелі раніцай пілі каву, і я ўспомніў, як моя цётка купляла за нейкія там грошы. Ну, гэта было даўно, ведаеце, калі яшчэ толькі пачалі мабілкі GSM-овскія распаўсюджвацца, там гэта 2004 прыблізна год, і пайшла такая чутка, што ой, гэта ж радыёхвалі, яны выклікаюць рак мозгу. Мозгу, прашу заўважыць, і не індустрыя. Выбухное Г і індустрыя, калі што, запішам. Ганак. Гвалт. Хопіць, усе разумеюць, што ты разумны. Жартую, все нормально. А вось, і пайшла, ну, карці, ось, каб абараніцца ад гэтых хваляў, прадавалі просто кавалачкі тэксталіту такога, які вось сюды вось наклей, яны як налепачкі такія, пакол вось гэтай вось адтуленыя, ну, дзе дынамік быў, яны ляпіліся. Я памятаю гэта, наша цётка прыязджала ў госці і такая, вось вам кожнаму это самае, вось наляпе, то рак мозгу, спідарак, нейкі там разаўецца, пухліны і всякае такое. Вось, і людзі плацілі за, ну, вось моя цётка прыклад, людзі плацілі грошы вось за гэта, то бок на чалавечым глупстве заўсёды можна будзе зарабіць бабкі. Але у цябе мусіць быць жылка адпаведная. Не, ты можаш прадаваць ідэі. Тое, каб надурыць людзей. Ты можаш прадаваць ідэі. Ты будзеш навучаць тых, хто хоча навучаць тых, як зарабляць ідэі. Ты розумееш, гэта такая піраміда. Ну, ты прыгожа сцелечка, я падпісаўся. Да можна. Ну, слухай, ну, чаму не? Ну, не можаш развівацца ў таргеце, навучай тых, хто хоча развівацца ў таргеце. Вельмі проста. Все равно трэба ўмець себе менавіта прадаць, так вельмі добра прадаць. Я згодны. Гэта трэба нейкую такую, ведаеш, жылку мець. Вось я яе не маю, і калі што, у меня выйшаў падкаст, які даступны толькі для патрыёнаў, монакаст. Там толькі одна серыя, дзе я наю цягам 15 хвілін, як у меня ніхера не атрымалася за это мінулы пра навагодні? Ну, пад Новы год зрабіў такі, ну і нармальна. Працягвай, чувак. Рабіць монакасты гэта вельмі полезна.
для сябе, для самаадзнакі, для самарэфлексіі, гэта вельмі палезна. Ну, вось менавіта дзеля самарэфлексіі, каб даць сабе нейкі яшчэ адзін цудадзейны пэндзель, я гэты зрабіў. Магчыма, яшчэ зробім. Побачым. Я слухаў гэты падкаст уже крыху пасля Нового году. Я адразу мужику, так мне нешта сумна стало над яго, я ему адразу пишу, чым табе дапамагчы, хлопча. Што я магу зрабіць, каб ты быў больш шчаслівым? Што я магу зрабіць, каб твои планы працавалі лепей? Пэндзель аддаць ты ўсё. Такая што? Гэта ж выключна ну, я супраць гвалту. асабістая такая. Слухай, а калі цябе папросяць? Так нарадзіўся БДСМ. Вось дзеля сябра ты зможаш зрабіць яму балюча, ці не? Беларускі дзяржаўны саюз моладзі? А, менавіта таму яны БРСМ, яны рэспубліканскія змянілі, яны прасяклі гэту фішку такі. Нет, мы не дзяржаўны, мы будзем рэспубліканскі. Дакладна. Я толькі таксама зразумеў. Ты 100% так і было. У мяне ёсць і іншае пытанне, Лёш. Я перахаплю тут ініцыятыву. Лёш, які наступны. Пытанне да Лёшы, які перадапошняга. Наконт гаджетаў. Я ведаю, што ёсць людзі, якія называюць цябе інспектор гаджет. Паглядзі ў люстэрка, да? Для тых, хто не ведае, гэта чалавек, які, напэўна, мае ўсё. Вось, усялякія там прыблуды і гулявыя кансолі. Нават тыя, пра якія ніколі не чую. Я просто заходжу, бываю у госці да Гомзіку, і ён мне паказвае там, во, я такі, што гэта? А гэта піка 8. Я такі, піка-піка? Што такое? Я толькі вось гэта ведаю. І мне пачынаю расказваць, такі, о, прикольная штука. Вось, потым я ведаю, што тебе ёсць яшчэ нейкі там камп'ютер, які можна, міні-камп'ютер, які можна там, ведаеш, ну, карцей, хто не ведае, гэта заходзіш як такі man's cave, пячора мужика, і там стаіць вялікі стол, які завалены, ззаду стаіць канапа, якая таксама заваленая. Такая штука? Вось, што гэта такое? Я ніколі гэта не бачу. Гэта на i686 працы комп? Не, на Raspberry. А, это Raspberry. Окей, мне калісьці быў цікавы i386, таму што я хацеў паспрабаваць старыя Linux на чымсьці прышпільным нацягнуць, паглядзець, што выкасілі з ядра падтрымку i386. Так, таму мяне гэта і спыніла. Пра што вы? Вот это теж показывал, да? Ось на эту штуку я прям гульні рабіў у мэтах. Вось. І чаго там толькі няма. Типу, я думаю, як толькі табе прыходзіць заробак, ты такі, ну што б яшчэ тут у нас выйшла. Вось. Ну, ёсць у меня такая манія на гаджеты. Это сапраўды, і нават это я адчуваю крышечку праблему. В сэнсе, я не прям уже все зливаю, што можна на нейкія гаджеты, але все роўно у меня нейкая залежнасць. Типа, што цікавае выйшла такое железное, што мне яшчэ в калекцыю взять. Гэта абсолютно зразумела. Я думаю, што гэта, ну, як бы, гэта не сорамна. Калі чалавек можа, типу, чаму не, як бы, ты ж... Вось, у мяне пытанне, гэта ўсё была подводачка. Пытанне пра тое, абяры тое, што б ты пакінуў бы назаўсёды з сабой. Што б узяў на неабітаемы остраў? Ну, кшталту такога, я ўжо не стаў пра гэты остраў. Самае любімае. А там электрычнасць ёсць, там ёсць інтэрнэт? Усё ёсць, Лёша, давай, самыя любімыя штукі, якія ты любіш болей за ўсё. Насамрэч, звычайны лэптоп наиболее цікавы был бы рэч са мной. Самое важное было. Ой, які ты не цікавы. Ну, реально, няма што сказаць. У сэнсе, это ўсё цікава, але большую частку часу яно пыліцца. Трэба перапрадаваць, напэўна, але мне западло гэтым займацца. О, я цалкам разумею. Таму што я выставляў там некаторыя свае штукі на OLX, і гэта такая масакра. Там такі душнілы просто трапляюцца, што я такі, лепей бы я гэтым ужо не займаўся. Типа, людзі, супакойцеся, мейце сумленне. Насамрэч, я ведаю в Твиттері яшчэ адзін аккаунт, які пастаянна штосьці такое набывае, у асноўным каля гульнявой тэматыкі. І мне заўсёды цікава назіраць за ім, бо ён яшчэ здольны там адрамантаваць нешта такое пашкоджанае і гэтак далей. І мне прям цікава заўсёды за ім сачыць, як ён там 3DS-кі возіць з Японіі там і всякае такое. То бок я яшчэ не самы гаджетмен нават у Твиттері.
Ну, калі пачынаецца ўжо рэтра штукі, гэта адное, таму што ты, ну, тыпу, ты нават у нас у чаловай суполкі ёсць як мінімум 2 чалавекі, Так. якія гэтым займаюцца. Мне здаецца, на прафесійнай выснове гэта тыпу частка жыцця ўжо Так. людзей. У мяне таксама ёсць для цябе пытанне. Ты даволі доўгі час вёў канал VR па-беларуску. Ды цалкам, мне здаецца, у цябе быў момант у жыцці, калі ты сябе пазіцыянаваў як VR-геймера. І вось ты развіваў гэты кірунак, ты быў стрымерам і гэтак далей, і гэтак далей. Па-першае, чаму зараз стаіць канал? Даволі шмат часу, выбачайся больш на за год, камеру. мне здаецца. Неяк так атрымалася, што я, карацей, пра сябе цікавы інсайт зразумеў. Што мне агулам, ну, это тычыцца не толькі VR, але і геймерства агулам, што мне агулам не тое, каб вельмі падабаецца гуляць у гульні роўна да таго моманту, калі я даведваюся ўжо, типа, як працуюць механікі, мне становіцца ўжо не цікава. Вось, ну, тычыцца гэта, напрыклад, некаторых гульняў, але, типу, умоўно, вось, я іх пагуляў, такі, типу, ага, я зразумеў, як гэты свет працуе, які тут правілы, і так далей, не цікава. Сюжэт я пагляджу дзесьці на ютубе. Што за такого у меня, вось, такая праблема, і я вырашыў, так супала, што я зламаў жа нагу, калі VR па-беларуску спыніў выкладаць новые відэа. Ну, ён в першую чаргу менавіта за гэтага спыніўся працаваць. А ўжо пасля таго, як нагу адлікаваў, я ўжо не вяртаўся да гэтага. Я зараз не асабліва гуляю VR, ён у асноўным пыліцца. У меня была найулюбленейшая проста гульня, яшчэ перад тым, як я пачаў выкладаць відэа на канал VR па-беларуску, у меня была найулюбленейшая гульня. Я вельмі шмат часу яе праводзіў. Потым яе закрылі. Зараз існуюць фанацкія серверы, я ўсё некалькі разоў заряджаў квест. Давай я поставлю гэтыя фанацкія серверы, пайду пагуляю. І так і не гуляў нават. Я не памятаю назву гульні, але... EcoVR называлася. Так, я хацеў паспрабаваць, але на той момант, калі ў мяне з'явіўся VR, я набыў яго сабе, гульню ўжо закрылі. А вось порхацца з пірацкімі серверамі мне было проста ў западло на той момант. Аголам не складана, насамрэч. Я, па-моему, ўсё ж таки... Вернее, як, у меня ўсё роўна былі нейкія праблемы, але ў выніку я разабраўся. Але так і не пагуляў, карацей, чтобы згадаць старыя часы. Я цябе чаму гэта пра ўсё пытаю, таму што вось на фоне гэтага некалькі дзён таму Facebook закрыла две флагманскіх студыі, якія для квеста распрацоўвалі гульні. Да гэтага у нас быў даволі некепскі такі нармальны старт Quest 3, то бок здавалася, што Facebook гэта ўсё ж такі ў гэта будзе укладаць грошы, а тут праходзіць некалькі месяцаў і яны па ім бачна, што яны цалкам укладаюць цяпер VR-ныя грошы ў праект, які яны распрацоўвалі Meta Ray-Ban, у якога зараз з'явіўся в Meta Ray-Ban з гэтым, як ён называецца, з экранчыкам. Вось, і VR ўжо не тое, каб ім цікавы. Так вось мне цікава. Я магу патлумачыць нават. Ці лічыш ты, што VR праваліўся як пляцоўка? Яна заўсёды была для энтузіастаў, для аматараў. Вось, і я магу растлумачыць, чаму так мета падыходзіць да гэтага пытання. Яны, мне здаецца, ўжо даволі даўно задекларировали, што яны хацяць умоўна зрабіць нешта кшталту твайго наступнага смартфона. І VR это быў менавіта які вось гэты прамежны пункт, чтобы пачаць працаваць у гэтым накірунку. Як толькі ў іх атрымалася вось зрабіць нейкі AI, зрабіць нейкі дысплей у маленькіх акулярах, усё, ім стал нецікавы VR цалкам. Бо ўсе тэхналогіі, якія яны там мелі, яны атрымалі. Это адсочванне рук, адсочванне цела, адсочванне там вока і так далей. Усе гэтыя тэхналогіі, якія яны па факту, з якімі існавалі вось гэтыя VR-шлемы, яны атрымалі з іх, збольшага. І цяпер ім стала проста невыгадна іх трымаць гэтыя шлемы. Яны ж заўсёды, яны ж чаму каштавалі там ад 300 до 500 баксаў гэтыя шлемы, бо ну, субсідзіраваліся, яны даражэй у вытворчасці. Вядома. А наконт Ray-Ban Meta новых, вось ты ж гэта аматар рознага панабываць, не?
з аднаго боку, з іншага боку, мне такія акуляркі, мне нешта не зусім зразумела іх use case. Ну так. У сэнсе... Дополненная реальность. Так. Ой, придут в комментарии и скажут, это не дополненная реальность, это некая там другая. Есть просто... AR, это да. Augmented reality, это про гэта. Як оно по-беларуску, тут уж выбачаеце. Тут Так просто... Але ёсць. Мне гэта вельмі нагадвае, памятаеце, тыпу год 15 таму быў Google Glass. Так, і оно нібыта про тое ж, але ўсё роўна нібы не зусім. Не, я про тое, што я паглядзеў вось гэта агляды на Ray-Ban Meta новыя, і тыпу у іх же прыблізна такой же функцыянал, які спрабаваў калісьці прадаставіць Google Glass. Гэта пераклад, здымкі на камеру фота-відэа, плюс магчымасць пашырыць гэта ў сацыяльныя сеткі тут Facebook, а на той момант у Google Glass гэта быў Google+. Калі нехта памятае сацыяльную сетку Google+ ад Google, цісніце падабайку, вы старыя. Мапы просто паглядзець, кудысьці прайсці, штосьці зрабіць. І здаецца на гэтым музыку пераключыць. Яшчэ якіясьці можа спартовыя функцыі, якія там на цябе ж вісіць гэты браслет, які таксама і рухі счытывае, он можа, мне здаецца, і крокі так же сама счытываць. Але агулам для мяне use case таксама не зразумелы. Калі ў VR быў зразумелы use case, таму што там сапраўды можна было паспрабаваць пабудаваць метасусвет. Virtual reality, ты просто погружаешься ў іншы сусвет. А дабудованая эта рэальнасць, яна нейкая незразумелая. У сэнсе, яна ўсё яшчэ не малюе табе, не ведаю, стрэлачку менавіта там, дзе табе трэба павярнуць, у сэнсе прям вось паветры, чтобы она вісела, сюды направо паварочвай. Яна просто у ця малюе маленькі экранчык з картамі, якія як у цябе на смартфоне. Пакуль я не бачу это augmented reality менавіта. Вось, і таму, насамрэч, я замест вось гэтых Ray-Ban'ов, мне была больш цікава іншая тэхналогія, якая ў меня ёсць. Это акуляры, якія па факту з'яўляюцца маніторамі. Яны такія самыя маленькія, вось, ну, крыху больше, чым у Вожыка там апранутыя. Вожык, дарэчы, іх бачу. Прикольная штука. Яна крыху большая, але, тыпу, пры гэтым это просто тупой манітор. Без всяких асістэнтаў, без усялякіх спробаў дабудаваць рэальнасць. І тое, я вось сёння іх абнавіў, аказваецца, яны зрабілі просто вось на акулярах пераўтварэння 2D-карцінкі ў 3D-карцінку. Вельмі цікавая тэхналогія, канешне. Але, тыпу, пагуляцца хутчэй. Вось. Мне заўсёды было цікава гэты партатыўны манітор. Сказаць, што я прям задавольны ідэальная рэч, не сказаў бы, бо крыху яно такое ўсё ж такі не такое чоткае, як звычайны манітор, яно размытае крыху. Але для мяне нашмат больш цікавая тэхналогія, чым AR-акуляры. Вось і ўсё. Маленькі дысплей, які ў цябе тут прям перад очыма. Інспектор гаджет. Прикольная штука, я юзаў іх, таксама было цікава, але ну як бы гэта вельмі дзіўна. Ты надзяваеш акуляры, у цябе там маніторы. Я таксама, use case таксама для мяне вельмі незразумела. Слухай, я некалькі разоў паездзіў па гораду з гэтымі акуляркамі, просто глядзеў, не ведаю, ютубчык, пакуль у трамвае паўгадзіны трасешся. Даволі клёва, ты ведаеш, ці ў цягніку. Ці пагуляць у самалёце, там, не ведаю, Steam Deck падлучыць той же, ці са свічом крыху нюансы ёсць. Ёсць такі момант, так, але... Просто ад гэтага банальна крыху баліць галава. Тыпу праз 15, 20, 25 хвілін, калі ты паспрабуеш сядзець... Ну, гэта мой асабісты досвед з гэтымі маленькімі. Мне давалі X-Reel, яны называліся, я не упомню. Да, у меня 8 минут X-Reel, да, я вось, і у іх была фішка ў тым, што там жа атрымліваецца, тыпу, вось, звычайныя акуляры непразрысты, ну, гэта сонцазащитныя. Паўпразрысты. А пад імі стаіць іншы экран, які табе транслюе. І гэта, па-першае, мяне дысанансіць, а па-другое, калі ты вырубаеш гэты экран, ты не можаш застацца ў гэтых акулярах і супакойна ісці па гораду. Яны вельмі цёмныя для гэтага. Сучасныя новыя акуляры. Не тую версію глядзеў, можа яна якая без першых. Давай я табе распавяду пра мадэль, якая ў мяне, яна адносна новая. Сучасная версія, па-першае, дазваляе табе картинку, типу, умоўна, павесіць дзесьці вось, ну, на чвэрць абзора, па-першае. Па-другое, да, яны крыху цёмненькія, ну, типу, яны не прям празрыстыя, але ты можаш пераключаць цемру прям кнопачкай тут, яно ад зусім цемраты да паўпразрыстай становіцца. У дзень, ну, хадзіць я бы, можа, прям актыўна, можа, і не стаў бы,
Але вось типу у трамваі ехаць азноўку у цягніку вельмі клёва. Спрабаваў я з прагулачкай крыху дыскамфортненька. Яно прям закрывае, да. Типу можна там типа менш яркасць зрабіць, яно там типа у цябе будзе як вельмі паўпразрыстае, але ўсё роўна калі цемра вообще вось адразу не. Калі святло можна. Тэма глядзець порно ў трамваі, кароч, з'явілася. Просто ведаеце пра гэта. І со стояком такі едзеш, я так люблю трамвай. Я просто вельмі люблю трамвай. Не, насамрэч, use case для вандроўкі вельмі клёвы, мне здаецца, зноўку, можа нейкія там камандзіроўкі ці щось такое. Больш вялікі экран, ну, я у сваім падкасці іх параўноў, мне здаецца, лепей за ўсё монітор, потом окуляркі будуць на другім месцы, ўжо потым будзе монітор лэптопа. Шчыра, мне здаецца, это лепей, чым монітор лэптопа. Окей. Ну, бо нават, ну, типа, posture, так ладно, званы. я не буду казаць сваё фі наконт гэтага, толькі за простое, што я не бачыў тую версію, якая дакладна ў цябе. Тое, што я трымаў у руках, як па мне, ну, гэта не болей, чым прышпільны гаджет на 2 разы. Дома пасядзець. Гэта ведаеш, у мяне ёсць настрой, я час ад часу беру свой Oculus і в онлайн кінотэатры гляджу фільмы. Я так не рабіў, мне здаецца, гады 1,5 ўжо, але вось там, напрыклад, калі выходзіла другая Дзюна, я з задавальненнем глядзеў яе ў VR. Ці я ў VR пераглядаў фільмы Marvel. Вось у мяне такое было. Ну, нейкія такія юзкейсы я для гэтага пакуль што бачу, але можа, я дапускаю, што яны там вельмі шагнулі наперад за там год ад таго, што я іх не трымаў у руках. Ці 1,5 года. Агулам, я б сказаў, што іх можна, да, выкарыстоўваць на вуліцы пры канкрэтных умовах, але я і згодны з думкай, што это хутчэй разлікуха, цацка, лялька. Окей. Верым, спадзяемся, што гэта шагне кудысьці далей. Немагчыма з табой не паразмаўляць, гэта апошні такі блок. Як так атрымалася, што акрамя вось усяго гэтага ты яшчэ прыйшоў у агучку? То бок мы з табой 2 гадзіны ўжо праразмаўлялі і тыпу адкуль час яшчэ і на агучку. Прычым я паглядзеў, сядзіць сэнсэй. За апошні год ты шмат агучыў, прям ты шмат дзе паўудзельнічаў. Адкуль час на гэта і давай гісторыю, як так пачалося. Я не ведаю, што сказаць на эту тэму. Мне цікава, мне прям цікава. Я памятаю той дзень, калі я падышоў да вожыка, кажу: ну давай, это можа, у тебе есть недзе магчымасць, я хочу паспрабаваць себя агучваць. И он мне даў YouTube ролик. Ай, боже, как это жутко. Не, з вожыкам ёсць гэта сорамная гісторыя, да яго двойчы так прыходзіў, казаў, што дай мне што-небудзь агучыць, і двойчы зліваўся з гэтага, таму што я в апошні раз садзіўся нешта запісваць, я паспрабаваў, а ў мяне вельмі кепска з акторкай. Я сабе ў гэты момант, калі мне нешта вось эмоцыю даць трэба нейкую, я сябе ўжо пачынаю адчуваць, ну вось мне настолькі непрыемна, ну я не ведаю нават, як гэта апісаць. Вось я сяджу, і мне сорамна за тое, што я гэта раблю, што вось настолькі кепскае оно ў мяне атрымліваецца, настолькі ненатуральна, нагулена. Вось я літаральна адчуваю сябе як тая чувіха, якая «Да я люблю тебя!» Вось. І мне вельмі складана. А мне яшчэ вожык скідаваў відос, дзе мне трэба было казаць «Чаму? Чаму? Чаму?» Вось. А, ён потом да мяне прыйшоў. А, ну то вось, ахуенна. Я не ведаю, карацей, як так сталася, але реально цікава. Реально цікава паспрабаваць перадаць акторскую гульню голасам. Вядома, не заўсёды атрымліваецца. Вядома, там, не ведаю, няма мэтчу голасам, але вельмі цікава спрабаваць. І, ну, не ведаю, як это патлумачыць. Вельмі цікава рабіць штосьці для беларусаў, то ну, я ж уже казаў у пачатку там дзесьці, што душа баліць за беларускую мову. Хочацца неяк усё роўна удзельнічаць у развіцці гэтага не толькі фінансава, але і самастойна, так сказаць. Мне было здольнасцямі. Апошняе пытанне ў маім спісе, гэта было я назіраю, што у цябе ёсць нейкая звышмэта проста ў гэтым усім. Гэта так? Ну, я бы это не назваў звышмэтай. Это, ну, не ведаю, это вось яно внутри неяк так адчуваецца, што ну, хочется, каб гэта развівалось. Вось і все. Я готовы прикладаць
свае высілкі і свае грошы для гэтага. Вось і ўсё. Якая ты бубочка. Боюсь размьютиться, тому что у вас рэха будзе праз мяне. У мяне пытанне да Александра наступнага. Ты зомбі-баброў глядзеў? Я Чмурэнна. ці зомбі-баброў я вельмі хачу паглядзець, але ведаеш, у мяне просто не было не то, как не было часу, просто у нас заўжды знаходзілася тое, што мы глядзелі змест іх. Вось, таму што там выходзіў плюрыбус, мы заліплі на ім адразу. Пасля гэтага мы чамусьці пачалі глядзець Desperate Housewives, а пасля гэтага мы зараз пераглядаем джентльменаў, таму што праз 2 месяцы выходзіць новы сезон джентльменаў Гая Рычы, і хочацца аднавіць у памяці гэтую ўсё. Вось, і там я ўсё яшчэ не дайшоў. Ён ёсць у мяне ў планах, тыпу у watch-лісце на 2026. Я не просто так кажу, а абавязкова даглядзі да тытраў. І тытры крышачка. Там ёсць просто сцэны пасля... Так, там ёсць яшчэ сцэны пасля тытраў, ведаеш, там як робяць. Там няўдалыя дублі, вось іх паглядзі. Менавіта ты. Добра, я зараз знайду пасля запісу падкаста. Здаецца, не памятаю, да? Менавіта. У мяне тут і пытанне да Гомзіка яшчэ. Я ж таксама крышачку рыхтаваўся да гэтага падкасту. Што б табе хацелася пагучыць? Ці каго? Вот тут складанае пытанне. У сэнсе, мне просто цікава удзельнічаць у праектах, а вось прям ці... Ну, вось Вендэту мы агучылі ўжо. Я вельмі рады, што мяне ўзялі таксама. Я вельмі храва, што атрымалася не з першага раза, але вельмі добра, што атрымалася з другога. Ну так. Вось. Агулам я ж не такі прям чалавек, я вось заўважаю нават за табой, за Артёмам, як вы ставіцеся да фільмаў. Я хутчэй просто гляджу іх, як, ну, не ведаю, як бавіць час. Так я таксама так раблю. Як я стаўлюся да фільму? Ёсць людзі, якія прям аналізуюць яго, вось Артём, напэўна, дакладна, прям глыбока пускаецца ў гэта. Я чыста на адчуваннях. Мне спадабалася, мне не спадабалася. Штосьці такое прям, чтобы стало культавым для мяне зноўку, это Вендэта. Але сходу я нават не згадаю, што яшчэ ёсць такое. І што мне прям абавязкова вось хочацца, чтобы яно таксама існавала на беларускай. Складана сказаць. Ну добра. Гэта таксама адказ, дзякуй. Тое, што я хацеў пачуць. Файна, так я яшчэ так праверу. Ой, у меня тут такія тупыя ёсць бліц пытанні для фіналу, напэўна, мы іх не будзем агучваць. Слухай, смешна. Давай паспрабуем. На злучкі, да? Не-не-не, яны не пра агучку. Карацей, лепшы гаджет усіх часоў, гэта што? Найлепшы, давай так. Найлепшы гаджет усіх часоў? Яшчэ няма. Самае прыгожае слово ў беларускай мове, якое табе падабаецца? Пяшчота. Калі б твой кот умеў пісаць код, якую б фічу ён зарэлізіў першай? Я нават ведаю, якую. Каб аўтаматычная кармушка адразу высыпала просто, ну, так, всё. Так, все добра. Што больш складана, знайсці баг у чужым кодзе на 100 000 арткоў ці ідэальна запісаць агучку без памылак з першага дубля? Другое. Не, хаця б было же пару серый в плюрыбусе, але там просто рэплік не шмат таму. Але адзін раз было у гэтым раздзяленні нейкі эпізод, я запісаў даволі добра, ніякіх правачак не было, я здзівіўся. Ну добра. Малайчына. Пахлопаем. Але это рэдкасць, што без правачак. Да вядома, што это рэдкасць, слухай. Колькі разоў там я перапісваю. У мяне жонка, калі садзіцца агучваць, яна разоў по 25, напэўна, можа адну і тую ж фразу перазапісваць. Я говорю, да супакойся ты ўжо, ідзі далей, там, ну будзе дрэнна, я потым скажу, пераправеру. Не, я хачу, каб мне падабалася. Ну, мне бываюць моманты, калі я могу завіснуць там хвілін на 5 на адной рэпліке, але агулам збольшага ўсё ж такі запісаў, пераслухаў. Хутчэй за ўсё не заўважыў, што там дзесьці не мусіць быць, пайшоў далей. Гэта база, я б сказаў бы. Ну, часам заўважаю, зараз стала лепей, у сэнсе, я заўважаю часцей, чым не заўважаю.
Ой, все, я кончыў. У мяне пытанняў таксама больш няма. Я так думаю, што мы гомзіка раскрылі з усіх бакоў або замаль з усіх. Нашмат лепей, чым мы гэта зрабілі ў першы раз. Першы раз мы неяк трындзелі ўсё пра ўсё і навокал, але толькі не пра цябе. Прошлый запись Кані в лету, так сказать. Ну, не будзе ніяк сюды падлучацца. Я не ведаю, это агул можам. Тыпу, там просто плюс 2 гадзіны яшчэ наверх. Ну, тут глядзі самі, мне просто цікава стала. Змантыруем, паглядзім, як оно пойдзе. Таму што ён ёсць, ён нікуды не знік, стужкі там таксама запісаныя да яго і відос скачаны. Все нормально павінна быць, ці што? Вожак, я вітаўся, ты развітваешься. Стой, ты вітаўся, я вітаўся. Тады ты і развітвайся. Добра, развітаюсь, усім пока, все выключаю. Ладно, жартую. З вами былі хто? Вож Падступны, Александр Наступны, наш гость Гомзік Перадапошнік, АК Праграміст, АК Агучкер, АК Мецэнат і АК Спартсменка, камсамолка і просто красавіца. Са спортам зараз складанасці. Дзякуй за тое, што ты прыйшоў. Я спадзяюся, што наша размова атрымалася цікавай. Вось, і да наступных сустрэч. Я думаю, што гэта адбудзецца вельмі скора. Дзякуй, што запрасілі. Так, скончаю.